Вы не маглі не заўважыць, што сёння да Беларусі прыцягнутая такая ўвага, што ў пэўны момант стаўкі павысяцца і нешта здарыцца. У эфіры «Карані праблема», ўсіх вітаю, госці студыі. Тацяна Кулакевіч, палітолог, прафесар універсітэта Паўднёвай Флорыды. Мне вельмі прыемна быць тут разам з вами асабіста, а не онлайн. Ну і Паўднёвая Флорыда, там побач з вами Трамп непадалёк, так, вы можаце быць лепш паінфармаваныя, чым вельмі многія, датычна працэсаў. Таксама вітаю палітычнага аналітыка Андрэя Егорова, які перарывае завесу маўчання. Добрый день, Евген. Мы пачынаем. Спадар Андрэй, я прыгадываю 22 год, калі ўжо адбыўся наступ на Кіеў з беларускага плацдарму, і мы з вами спрачаліся ў аўтамабіле, едучы ў адзін з гарадоў. Я быў упэўнены, што пасля нападу з Беларусі, пасля вот этих гібрыдных правакацый з мігрантамі, Лукашенко можа сур'ёзна нарвацца на удар у адказ. А вы пераконвалі, што ні з Украіны, ні там з заходняга кірунка нічога не будзе, ніхто рэжымам у Беларусі не будзе займацца. Вось 26 год на дварэ. Ці рыхтуецца мілітарная аперацыя датычна беларускага плацдарму? Ці ёсць такая рызыка сёння? Ну, не, канешне, калі казаць пра захад і Украіну, то ніякая мілітарная аперацыя супраць Беларусі не рыхтуецца. Відавочна, што можа рыхтуюцца там абарончыя захады, то дакладна рыхтуюцца, гэта адыгрываецца ў вучэннях, гэта гучыць у афіцыйных заявах украінскага камандавання узброенымі сіламі. Ну і ёсць спроба ўцягнуць Беларусь у вайну з боку Расіі, але мы гэта заўсёды і так ведалі. Ну і пакуль што Лукашенку ўдаецца адбівацца ад гэтых спробаў. Таму я думаю, што нічога такого сур'ёзнага, канешне, не рыхтуецца. Спадарня Тацяна, мігрантаў засылалі. Наступ з тэрыторыі Беларусі быў. Стратэгічна важная тэрыторыя. Многія вядомыя ў Ютьюбе аналітыкі, там і з навуковымі ступенямі, Юрый Фельштінскі, вот я днямі гутарыў з Рыгорам Тамарам з Ізраіля, кажуць, што вось самы лёгкі спосаб нанесці Пуціну паразу — это просто вот забраць у Пуціна Беларусь, каб Беларусь не была ў расійскай арбіце, так? Чаму такая сітуацыя? Што Беларусь такая няўразлівая, што ніхто ніякіх аперацый супраць яе не рыхтуе, што захад ёй не займаецца. Гэта я бы патлумачыла тым, што ніякія акторы, Беларусь з'яўляецца важнай краінай, але не настолькі прыярытэтнай, каб яе рабілі галоўнай вайной якія-небудзь акторы. Яна вельмі стратэгічна важна для Польшчы і Літвы, таму што ідуць пагрозы з межаў. Яна можа быць плацдармам для паўночнага ўварвання ва ўкраіну, як бы тэарэтычна, але я таксама згодна з Андрэем, што гэта не будзе гэтага. Таму яна важная, але ніхто за яе не будзе змагацца ў прыярытэтным накірунку, акрамя беларусаў. І гэта трэба разумець і не мець ніякіх там рамантычных уражанняў, што нехта будзе яе ратаваць ад нападаў ці выратаваць ад расейцаў. Гэта будзе справа саміх беларусаў. Я б яшчэ дадаў сюды, што ёсць ядравы парасон. Беларусь, как сябра саюзнай дзяржавы з Расіяй, мае вось гэты ядравы парасон, і тут любыя дзеянні, звязаныя з уваходам на беларускую тэрыторыю, любымі вайсковымі дзеяннямі агрэсіўнага плану, яны сутыкаюцца вось гэтай стратэгічнай дылемай. І пакуль вось існуе гэтае ядравае стрымліванне там з абодвух бакоў, ніхто не будзе рызыкаваць вайсковымі дзеяннямі, канвенцыйнай вайной, калі існуе вось пагроза такога кшталту. І таму я думаю, што гэта таксама трэба ўлічваць. Ну і што ж, Лукашенко і хоча, каб так было. Такі і быў задум, у прынцыпе, правда? Я хацела сказаць, што вось калі мы пачынаем размаўляць пра ядзерныя удары,
то я б сказала, што гэта нереальна, але ядзерныя пагрозы гэта мы ўжо бачым, і гэта будзе як бы галоўнае тут як бы сцэнар ці план гэта стрымліваць вот гэтыя пагрозы і падвышаць кошт Расіі, каб яна не вось гэтых не развівала гэтых пагроз больш. Вот ось усё. Але удар гэта малаверагодна. Шаноўныя гледачы, у псіхалогіі ёсць такое паняцце несвядомая гіперкампенсацыя. Калі розныя людзі, у тым ліку паважаныя, не надаюць значнасці актуальнаму моманту, каб не памыліцца, а бывае і такое, што розныя вядоўцы накручваюць тое, чаго няма. У кожным разе прама сёння наўрад ці нехта тут плануе маштабных аперацый датычна беларускага плацдарму, але сітуацыя можа рэзка змяніцца. Вакол Беларусі точацца дзеі, якія пакуль выглядаюць зашыфраванымі для абывателя. Розныя персонажы са свету міжнароднай палітыкі пастаянна вырашаюць з Лукашенком рознага роду пытанні. Хотелось бы знать, в каком направлении действовать и разворачивать нашу внешнюю политику. Доложим о том, какие у нас возникают мысли. Нягледзячы на зацікаўленасць Беларусю з боку многіх, публічна рэжыму Лукашэнкі пагражаюць толькі ўкраінцы. А што тычыцца іншага, нядаўні раптоўны візіт у Менск намесніка Сі Цзіньпіна, анансаваная сустрэча з Пуціним з ліку бясконцых, хуткі чарговы візіт амерыканскага спецпрадстаўніка Джона Коула, усё гэта пакуль не прымушае дыктатара Беларусі трымцець ад хвалявання. Што зламае алгарытм стагнацыі ў Беларусі, збольшага зразумела. Калі адбудзецца штосьці з рэжымом Пуціна, штосьці з гарантыі адбудзецца з рэжымом Лукашэнкі. І наўрад ці гэта будзе добра. Як і раней, значным фактарам, які можа перавярнуць у Беларусі ўсё дагары нагамі, называюць вайну ва ўкраіне, а там мяняюцца тэндэнцыі. У Расіі ўжо далятаюцца ракеты «Фламінга», украінцы пераразаюць лагістыку расійскіх акупантаў у Крыме і Херсонскай вобласці. Расія, у сваю чаргу, не спыняе абстрэлы украінскіх гарадоў самай смяротнай зброяй. Але ўпершыню з 23-го года зноўку гучаць намёкі на пералом вайны на карысць Киева. Нет, это не намеки, это перелом. Наконец-то Украине удалось выстроить свой малый флот. Флот малого неба, как сегодня говорят. И сегодня вот этот вот маятник военной удачи качнулся в сторону Украины. И я думаю, что России уже нечего противопоставить. Калі чаканні наконт пералому хады вайны спраўдзяцца, то да Беларусі будзе прыцягнутая яшчэ большая увага. Дело в том, что с потерей контроля над Беларусью Россия проигрывает эту войну. Если к этим странам, как странам Финляндии, Швеции, странам Балтии, Польши, Украине еще и присоединяется Беларусь, да, то Россия оказывается в абсолютной изоляции, и как бы вся ее захватническая политика на этом кончается. Напэўна, не выглядаюць фантазійнымі чаканні, што ў разе зменаў на вайне на карысць Украіны рэжым Лукашэнкі стане пачувацца дыскамфортна. Здача беларускага плацдарму для наступу на Кіеў у 22-м годзе, адкрытая праца на вайскова-прамысловы комплекс агрэсара, гібрыдныя правакацыі з Беларусі – усё гэта можа скончыцца для рэжыму негатыўным выхлапам. Спадарыня Тацяна, а калі на вайне здарыцца пералом? Ну вот лепш у Расіі не становіцца, так? Взяць Украіну яны не могуць. Вот здарыцца там аналог Курскай дугі, я метафарычна кажу, Сталінградскай бітвы, і Расія дэстабілізуецца. Што тады ў Беларусі? Евген, я вам так скажу, што пералом у вайне гэта не азначае параза Расіі. Як вы любіце, зараз раскажу вам 3 сцэнары. Вось, напрыклад, першае, што можа быць, напрыклад, Лукашенко перастрахоўваецца. Калі ён бачыць, што Расія не ўсемагутная, ён пачынае таргавацца, гандлявацца палітычнымі зняволенымі, каліем. Ён ужо это робіць. І робіць. ён это канкрэтна зараз робіць, это зараз. І мы бачым, што зараз вось Джон Кол як бы
не перапыніў гэты гандаль, але ён трошкі адцягваецца. Адным з тлумачэнняў гэтага можа быць тое, што падаражала вось гэты абмен, і Лукашенко можа патрабаваць нештага большага, чым ён патрабаваў раней. Гэта вось адно. Другое можа быць наступнае, што Расія бачыць, што Украіна аслабляецца і як сваім крокам робіць закручванне гаек у Беларусі. Падвышае, узмацняе свой кантроль над беларускай тэрыторыяй. Расія ці Лукашенко? Расія бачыць, што аслабляецца Украіна і узмацняе свой уплыў на Беларусь, ужывае беларускую тэрыторыю больш у сваіх ваенных інфраструктурах, большая прысутнасць расійскай арміі на тэрыторыі Беларусі. І трэці сцэнар можа быць наступным, такім, што калі Расія аслабляецца, Лукашенко тады таксама гэта заўважыць, але гэта таксама можна заўважыць і беларускія апазіцыйныя структуры, і гэта адчыніць акно мажлівасцяў для беларускай суб'ектнасці. Але для гэтага Захад і беларуская апазіцыя, якая знаходзіцца на Захадзе, патрэбна, каб яны былі падрыхтаваныя да гэтага і ўжылі гэтую мажлівасць, калі гэта вось, калі яно вось адчыніцца, таму што калі гэта не адбудзецца, калі беларуская апазіцыя не будзе гатова, то гэтую мажлівасць будзе ўжываць Лукашенко зноў жа, таму што ён, мы бачым, што ён бачыць гэтыя мажлівасці і ўжывае ўсё, што бачыць. Перад тым, як апазіцыя будзе гатовая, я ў космас паспею злятаць. У мяне зараз такое ўражанне. Не крыўжу, спадар Андрэй? Про готовность, по-моему, няма размов уже. Я думаю, что это такая відавочная констатация, что белорусская оппозиция не скарысталася тымі шансамі, якія паўставалі, былі відавочныя, менавіта за упёртасці у адзін варыянт развіцця падзеяў. Да іншых варыянтаў яна, на жаль, не рыхтавалася, і таму не можа быць падрыхтаваная. І мы бачым зноў-такі працяг той самай лініі, таму зноў-такі падаецца малаверагодным, што беларуская апазіцыя будзе падрыхтаваная. Яе могуць скарыстаць часткова некаторыя іншыя гульцы, вось як Украіна зараз робіць, але гэта хутчэй не суб'ектнае скарыстанне, гэта можа даць што-небудзь у перспектыве беларускай апазіцыі, але пры вузкім варыянце набораў сцэнароў, які будзе разгортвацца. Першая сусветная вайна, няўдалая для Расіі, дэстабілізацыя, расійская імперыя пасыпалася. Саслабіліся яны часова вельмі значна. Слухайце, нават афганская вайна. Вот скончылася афганская вайна, пару гадоў ужо не было СССР. Ну там, канешне, яшчэ цэны на нафту збіліся, там іншыя фактары. Но зараз яны в этой зацяжной вайне, лепш у Расіі дакладна не стане. Так? Взяць Украіну яны не змаглі. Паўгода павінныя там ужо белыя з чырвонымі, чырвоныя з белымі зноў шчапіцца. Што тады ў Беларусі? У Расіі можа ўсё абрынуцца, у Беларусі можа ўсё застацца, як яно ёсць, бо тое, што адбываецца ў Беларусі, залежыць ад беларускага народу, яе ўлады, унутраных абставінах, якія там ёсць, а усялякія знешнія фактары з'яўляюцца фактарамі, якія пэўна улічваюць, да пэўнай ступені уплываюць, але ніколі не з'яўляюцца вырашальнымі. Таму хоць там згарыць тая Расія, у Беларусі можа гэта быць стабілізаваным, там сітуацыя, бо залежыць больш ад унутраных, чым ад знешніх фактараў. Прычым у Расіі можа адбывацца цалкам рознае, вось турбулентнасць, якая узнікне пасля вайны, яна можа развівацца ў розных рэчышах. Калі мы паглядзім на катастрофы расійскай імперыі ў мінулыя гады, яны там прайгралі, напрыклад, Крымскую вайну, але гэта не прывяло да эрозіі царыцкага рэжыму, а прывяло да мілітарызацыі дадатковай і рэформаў, якія узмацнілі на пэўны час расійскую імперыю. Яны яшчэ і мабілізоўвацца могуць у адказ, цэнтралізоўвацца пасля гэтай турбулентнасці. Таму не трэба думаць, што параза гэта вядзе да канструктыўных зменаў для рэгіёну там абавязкова ў Расіі. Хаця, канешне, пабеда ўкраіны гэта там вельмі важна. А параза Расіі, яна можа мець розныя наступствы. Крымская вайна
1853-1856 год. А вось гэта зараз вайна ва ўкраіне, дарэчы, яна ўжо перагнала вот эту так званую вялікую айчынную і ўжо першую сусветную нават. Яна ніколі не перагнала. Гэта периферыйны... Па працягласці. Па працягласці, канешне, там гэта длінная вайна, але вайна мае рэгіянальны вузкі характар. Калі казаць пра у параўнанні з першай сусветнай, другой сусветнай вайны, арэна канфлікта вельмі вузкая, і яна хутчэй можа быць аднесеная да таго, што называецца периферыйнымі войнамі. Периферыйныя войны — гэта войны, якія не вядуцца цэнтральнымі дзяржавамі, якія дамінуюць сёння ў свеце, а вядуцца краінамі, якія знаходзяцца на, так бы мовіць, периферыі сусветнага. Я нікога не хочу пакрыўдзіць тут, как бы просто, калі б гэта вайна была паміж Злучанымі Штатамі і Кітаем, ну, вы можете разумець іншы маштаб таго, што б адбывалася. І вось вайна паміж Украінай і Расіяй — гэта рэгіянальныя лідары, скажем, у лепшым выпадку там у гэтай сітуацыі, якія ваююць зараз паміж сабой. Некаторыя навукоўцы кажуць, што гэта вайна больш, чым периферыйная, таму што Кітай і Злучаныя Штаты удзельнічаюць ускосна, усё роўна, і падтрымліваюць кожны з бакоў. Таму я згодна яшчэ, што яна самая доўгая, ўжо адна з найдаўжэйшых, якая працягваецца ў сучаснай Еўропе, і таму мы не павінны, і гледзячы на тое, што межы не змяняюцца амаль што, не трэба пітаць ілюзій, трэба ацэньваць так адэкватна гэтую вайну у тым сэнсе, што гэты пералом, ён не значыць перамогу Украіны ўжо вось у хуткім часе. Шмат якія навукоўцы кажуць, што яна яшчэ працягнецца некаторы час. Таму што абодва бакі вучацца на сваіх памылках увесь час. Дадаць да цэнтральнасці, периферыйнасці, тут для рэгіёна гэта самае галоўнае, то, што адбываецца тут, нават для структуры архітэктуры еўрапейскай бяспекі, гэта самае галоўнае, што зараз адбываецца. Это не ў сэнсе, што калі мы кажам, што это можа быць аднесена да периферыйнасці, гэта незначна нейкім чынам не ўплывае стратэгічна на характар таго, што будзе адбывацца ва ўсёй Еўропе. Тут менавіта галоўны працэс, які адбываецца. Але між іншым, гэта не наўпроставае сутыкненне міравых дзяржаваў, гэта проксі-вайна для іх у лепшым выпадку, калі Кітай там дапамагае Расіі ў гэтай вайне, Злучаныя Штаты, Еўрапейскі Саюз Украіне, то яны не наўпрост задзейнічаны ў вайсковых дзеяннях. Спадарыня Тацяна, вось гэтая периферыйная вайна ці проксі-вайна, на якой, між іншым, забіта ўжо там больш за 1 мільён людзей, ёсць такія ацэнкі. Ну, у выніку этой вайны тут і пазітыўныя моманты ёсць. Вот эта вось пуцінская ФСБшная сістэма, ёсць такія ацэнкі, можа ляснуць. Могуць яны дэстабілізавацца, могуць не дэстабілізавацца. Вот аналогію гістарычную спадар Андрэй праводзіў з крымскай вайной, але я думаю, што для нас это вялікі шанс. Гадоў 7 таму пра гэта падумаць мы не маглі, што можна будзе выйсці з расійскай арбіты, а зараз у Беларусі ёсць такі шанс. Але і Беларусь вельмі важная для Расіі. Ёсць уражанне, што проста казырная карта. Беларусь для Пуціна, які слабее на вачах, у тым ліку рэйтынгі ягоныя ўнутры краіны. Дык вось, Пуцін не злазіць з Лукашэнкі. Проста вот яны кожны дзень размаўляюць, і зараз зноў будзе асабістая сустрэча. Ну я не ведаю, так яны часта сустракаліся у 22-м годзе перад нападам на Кіеў, дарэчы. Ну, што расейцы хочуць ад Беларусі зараз? Што такое адбываецца? Ну, Лукашенко ж не проста ягоны там псіхатэрапеўт, так? Не проста там Пуцін без яго не можа, як без гэтага Григорія Распуціна, там як і Анастасія Фёдоровна. Што такое можа адбыцца? Я бы сказала, што гэта праверка на лаяльнасць, на тое, што Расія хоча, каб Беларусь была у іх сферы ўплыву. І таксама Мазепін, гэта тое, што вось паказаць, што вось эканоміка больш пад уладай расійскай зараз апынулася, і таксама
нагадаць аб гэтым. Але тут галоўнае тое, што Расія не абавязкова, каб Беларусь проста была ўцягнута ў вайну супраць Украіны. Ім трэба, каб Беларусь сябе паводзіла як анексаваная вось краіна, не абавязкова ёй быць анексаванай фармальна. І таму яны вось гэта ўвесь час правяряюць, як дзе там хто стаіць, каб Лукашенко не выйшаў з гэтай сферы ўплыву, таму што мы ведаем, што Лукашенко любіць балансаваць, ён любіць як бы нейкую такую аўтаномную сваю ўладу мець, і я думаю, што вельмі шчаслівы, што кітайскія лідары прыязджаюць у Беларусь на столькі ж дзён, як і ў Расію. 3 дні ў Расію, 3 дні ў Беларусі, а памеры краінаў розныя. І гэта як бы паказвае тое, што Беларусь для Китая таксама важны плацдарм, важны калідор для эканамічных сувязяў. Это не значыць, што на Кітай будзе як бы абараняць Беларусь супраць Украіны, ці выцягне Беларусь з расійскай арбіты. Гэта не так, але гэта таксама не азначае, што Беларусь гэта не важна для Китая таксама. Таму тут такое знаходзяцца пасярэдзіне Еўропы, як вы кажаце часта. Ну, Лукашенко ўвогуле такія статусныя сустрэчы такім бонзам выглядае, што проста можна яго пасылаць у Расію, ратаваць Расію, у якой, магчыма, наспявае бяда. Пуціна заменіць, у таго рэйтынгі падаюць, Лукашенко там папулярны ў гэтых на ўсходзе. Вось, я бы нічаму не здзівіўся. Дарэчы, спадар Андрэй, ну все-таки вот эта увага расейцаў да Лукашэнкі, вот просто это пасля гісторыі з Прыгожаным яны без яго не могуць, да, ратуй нас. Ён жа тады рэальна дапамог нейтралізаваць гэтага Прыгожана. У чым тут справа? Я перажываю, потому что недавно былі вот эта картинка, ядзернае вучэнне, да, што яны могуць утварыць? А яны ж могуць утварыць нечаканыя рэчы. Што яны тут у Беларусі збіраюцца арганізаваць, што вот это пастаянная з Лукашэнкам сустрэча? Ну не просто ж так это. Ну, па-першае, канструкцыя там беларуска-расійскіх адносінаў, яна там не змяняецца дзесяцігоддзямі там ужо. І паколькі гэта саюз аўтарытарных краінаў, то значная частка пытанняў яна вырашаецца на ўзроўні лідараў. Яны не могуць быць вырашаныя там на ўзроўні ўрадаў і так далей. Гэта таму вот правакуе шматлікая колькасць сустрэчаў. А сітуацыя крызісная, ўсё ж такі как бы вайна, дзе Беларусь з'яўляецца саўдзельнікам, як ні круці гэтай вайны, і шмат праблемаў узнікаюць рознага характару, інакш як праз сустрэчы лідараў там не можа вырашацца. Таму яны сустракаюцца часта і будуць сустракацца часта. І няма тут ніякага парадоксу асаблівай там сітуацыі зараз, якая ўзнікае. Акрамя таго, ну калі паглядзець вось на стратэгічную важнасць тут Беларусі, вось у чым Фельштынскі мае рацыю, што для Расіі важны кантроль над сваёй рэгіянальнай перыферыі, якую яна бачыць як сатэлітная, і дэмакратызацыя і большая незалежнасць гэтай, так бы мовіць, былой імперскай перыферыі, яна правакуе працэсы трансфармацыі самой імперскай прасторы Расіі. Вось гэта прадстаўляе ўгрозу. Таму там, калі сапраўды мы маем дэмакратызаваныя краіны Балты, Украіну, Малдову, Арменію, калі ў гэты працэс уключаюць такія краіны, як Беларусь, Казахстан, адрываючыся ад уплыву Расіі, это можа выклікаць катастрафічныя наступствы для Расіі як імперыі, як вось гэтай неоімперыі, якую будуе Путін. І таму, ну, канешне, для Беларусь, для іх у гэтым сэнсе з'яўляецца важнай. Калі Беларусь будзе адарвана псіхалагічна, это будзе моцны удар для рускіх саміх па сабе, якія падтрымліваюць вось гэты імперскі сантымент. Калі ўжо і беларусы іх кінуць, да, это можа траўмаваць самаадчуванне этой вялікасці і выклікаць вось тую турбулентнасць, про якую шмат хто думае, якая ўжо можа быць, ну, выліцца
у канструктыўныя, не толькі ў негатыўныя рэчы, звязаныя з новай цэнтралізацыяй Расіі, але ў такія канструктыўныя рэчы пераўтварэння Расіі ўсё ж такі нарэшце у некую нармальную краіну, што можа прывесці да нейкага падзелу ці перагляду там федэрацыі адносінаў таго, як паміж сабой адносяцца федэральныя рэгіёны. Але гэта такі магчымы сцэнар, але можа у гэтай сітуацыі занадта далёкі, каб пра яго разважаць сёння. Я б дадала, што я згодна з Андрэем, што культурная гэтая важнасць, каб Беларусь заставалася ў рускім свеце, але таксама проста мы ўжо размаўлялі пра гэта, але практычныя гэтыя моманты, тэрыторыя, якая падтрымлівае ваенную інфраструктуру расейскую, гэта таксама вельмі важна. Зараз Расія будуе гэтыя установкі дронаў далёкай дальнасці, і яны на мяжы з Беларусі таксама будуюцца. Таму і практычна, і культурна, я б сказала. Вайсковая сітуацыя таксама трэба ўлічыць трошкі трэба таксама сказаць, што сітуацыя з тым, што там дроны лятаюць праз тэрыторыі Беларусі, а вышкі былі выкарыстаныя для падтрымкі гэтай дронавай вайны, калі Беларусь падтрымлівала фактычна расійскую агрэсію, як бы такім чынам і то, што заявы адносна 500 аб'ектаў на тэрыторыі Беларусі Украіны, гэта наўпроставая пагроза не рабіць так. І гэта выклікае пэўную занепакоенасць самога Лукашэнкі, дзе на яго давіць як бы Пуцін для выкарыстання тэрыторыі Беларусі далей. І яны працягваюць рабіць. І гэта працягваецца і зараз, і гэта у вайсковым сэнсе заўсёды існуе гэты паўночны плацдарм нападу для Украіны, і ён небяспечны. Гэта не значыць, што калі гэтая тэрыторыя была скарыстана ў 20-м, а потым зараз не карыстаецца, яна не можа быць скарыстана ізноў. Можа быць, у вайсковых раскладах гэта, канешне ж, улічваецца. І я думаю, гэта таксама інтэнсіфікуе пэўныя працэсы узаемадзеянняў паміж рускімі і Лукашэнкам зараз. Столькі фактараў ёсць, так, у гэтым ва ўсім балансе, штосьці можа дзесьці алгарытм зламацца. І што-то, сябры, можа здарыцца. Таму напішыце, калі ласка, ў каментарах, а вы захоўваеце дома рэспіратары, хаця б FFP3? Захоўваеце сухое чырвонае віно для вывядзення радыёнуклідаў. А бабруйскі мармелад, там ёсць агар-агар, таксама выводзіць непатрэбныя рэчы, там радыёнукліды. Спадар Андрэй, вы нешта хацелі дадаць? Калі вы кажаце пра пагрозу ядзернай вайны альбо тактычнага ядзернага удару Расіі па ўкраіне, гэты сцэнар я б лічыў адносна верагодным. Не толькі таму, што ідуць такія пагрозы, але таму, што мы маем псіхалагічную неўстойлівасць і проста ірацыянальны характар вайны з боку Расіі. У чым і пытанне? Хто адкажа? Псіхалагічных фактараў. НАТО не будзе адказваць. І вось тут я ўжо казаў некалі даўно, калі паўставалі гэтыя пытанні раней пра тактычнае выкарыстанне тактычнай ядзернай зброі, адзіная магчымасць стрымлівання гэта наяўнасць ва ўкраіны тактычнай ядзернай зброі. І па шчырасці я спадзяюся, што таемна гэтая зброя ўжо перададзена ўкраіне, таму што ў выпадку сур'ёзнасці, а кім заўгодна, Великабританія вон перадае, кім заўгодна, тактычная зброя можа быць вырабленая дастаткова хутка, калі ёсць носьбіты. Ва ўкраіны ёсць носьбіты, фактычна толькі боегалоўкі, яны могуць быць начыненыя пэўным нізкай, як гэта называецца, не ведаю, не з'яўляюся вайсковым экспертам. Сутнасць у тым, што толькі такая рэч, нягледзячы на тое, што гэта парушае серыю дамоваў фармальных пра нераспаўсюд ядзернай зброі, можа стрымаць Расію ў выпадку, калі яны сапраўды будуць мець вельмі вялікае жаданне наесці гэты удар. Таму што чакаць, што на ўкраіну будзе распаўсюджаны ядравы парасон з боку еўрапейскіх дзяржаваў, на жаль, не прыходзіцца спадзявацца. А я хочу не пагадзіцца з гэтым. На гэтым тыдні пашкодзілі Кіева-Печерскую лаўру, Успенскі сабор, так. І гэта кажа аб тым, што маральных гэтых лімітаў
амаль што няма ў вайне, але ядравы удар гэта іншыя рызыкі, я лічу. Таму што пасля ядравага удару ўзнікаюць наступствы, могуць узнікнуць наступствы і не толькі для Расіі, але таксама і для Кітая, і для краін, якія ускосна ўдзельнічаюць у паўнамаштабным ўварванні Расіі ва ўкраіну. Вы ведаеце, нелюдзь заціснуты ў кут перад сваёй дэстабілізацыяй ужо ў такім старым узросце можа падумаць, интересно посмотреть, как горит. Кто их ведает? Ну, паглядзелі ж ужо ў Успенскім саборы. Ну, а чаму б не перадаць у гэтым сэнсе Украіне тайна, нефармальна, тактычную ядзерную зброю? Тактычную гэта калі спадар Андрэй Злучаныя Штаты Амерыкі, а калі партнёры еўрапейскія, у іх няма тактычнай, у іх субстратэгічная, яшчэ мацнейшая, но па памерах там Ну, магчыма так, как бы просто наяўнасць некалькіх мажлівасцяў удару ў адказ, якія з'яўляюцца. Канешне, не трэба там махаць сцягамі, як бы пры гэтым і там публічна пра гэта заяўляць, але па пэўных каналах даць рускім зразумець, што у выпадку калі Украіна можа скарыстацца вось гэтай мажлівасцю, яна ў іх ёсць. І гэта будзе дастаткова моцна ахалоджваць пэўныя гарачыя головы там, бо абмен гэтымі ударамі гэта значна хутчэй справакуе вось негатыўныя працэсы там у Расіі, пра якія вы кажаце, чым просто фармальная канвенцыйная параза як бы ў гэтай вайне. А вы зараз ідзеце супраць сябе самога, калі казалі пра перыферыйную вайну. А зараз, калі мы паглядзім на міжнародныя адносіны, мы бачым, што Злучаныя Штаты супердзяржава, якая лічыць Кітай самым сваім галоўным ворагам, і той трохкутнік, які існаваў з 70-х гадоў, у якім існавала Расія, якая больш была бліжэй да Кітая заўсёды, і галоўная задача Злучаных Штатаў была адцягнуць Расію ад Кітая трохі, каб яны разам не былі супраць Злучаных Штатаў. Таму як бы пра эту вайну Украіна не з'яўляецца галоўнай вайной для Злучаных Штатаў. Зараз Злучаныя Штаты больш сканцэнтраваны на Іране, і вось мы бачым, што падпісаны нейкія пачатковая сделка, я не ведаю, пачатковая, можа, неправільнае слово тут. Калі справы з Іранамі будуць наладжвацца, хоць і паціху, так, тады увага Злучаных Штатаў перайдзе больш да Ўкраіны. Вось зараз мы бачылі, як Трамп з Макронам размаўлялі, і ў павестцы G7 на парадку дня і Іран, і Ўкраіна зараз з'яўляюцца. Таму гэта як бы зноў жа не галоўная падзея, але спадзяванне на тое, што Украіна выйдзе больш на папярэдні план. Таму як бы тактычную зброю тут не выпадае даваць Украіне, таму што гэта тут справа як бы Расію. Мы бачым, што з Расіяй нешта трэба рабіць, а яна ўжо нуклеарная, яна ўжо ядзерная дзяржава, якая можа ўжо адказаць, і таму з Расіяй паводзіць... Нічога яе не стрымлівае. Ну, то бок, калі мы выкарыстоўваем канцэпцыю ядравага стрымлівання, то ядравае стрымліванне працуе пры наяўнасці ў двух бакоў ядзернай зброі. Я, канешне, кажу вельмі радыкальныя рэчы, як бы ў пэўным сэнсе, з якімі нават самі украінцы могуць не пагадзіцца, як бы тут, але, прынамсі, страхоўкі іншай я не бачу. Іншая не дае мне мажлівасці думаць, што ёсць нейкая страхоўка ў сэнсе канвенцыйным адказам, дзе гэты канвенцыйны адказ больш моцны будзе патрабаваць ужо не адказу саміх украінцаў, а адказу міжнароднай супольнасці на гэта. Ну і тут мне вельмі цяжка уявіць канвенцыйны адказ НАТО на ядравы удар Расіі. А я яшчэ дадам одну, так, перебіваю, не перебіваю, яшчэ вы не пачалі размаўляць. У тым сэнсе, што тут гарантыя ідзе з боку Кітая. Калі Трамп сустракаўся з Ші, Пуціна не ўключалі, яны паміж сабой сустрэліся, паразмаўлялі, і Кітай яшчэ даўным-даўно, ўжо некалькі гадоў таму, канкрэтна ясна сказаў, што мы супраць вось гэтай ядзернай часткі вайны, і гэта вядома ўсім. Толькі тут, як Евген кажа, калі дзед з'едзе з глузду канкрэтна. Але, канешне, я не магу сказаць, што нулявы адсотак
але тут ўсё роўна менш верагодна, чым больш верагодна, і перадаваць тактычную зброю не будуць у краіне. Спадар Андрэй, а можна вам такое пытанне? Вось я не магу паверыць, што ў Беларусі от будзе далей працяглы час цягнуцца стагнацыя. Ужо пасля таго, як так на яе звярнулі ўвагу ўсе геапалітычныя стейкхолдары. Усе асэнсавалі выключную важнасць беларускай тэрыторыі, так, небяспеку з гэтага плацдарма. Госці ездзяць, раз'язджаюць у Беларусь. І що вот это вот далей, вот этот, значыцца, хрустальны сасуд, все это вот будзе працягвацца, і нічога цікавага ў Беларусі не здарыцца. Вы думалі над тым все-таки, што рэалістычна будзе у наступныя год-два адбывацца ў Беларусі? Ну, конечно, я думал. Цікава ёсць для нас сцэнарый? Новая дынаміка. Цікавая. Ну, тут, калі казаць пра сцэнары, то, можа, гэта лепш глядзець не на цікавасць, а на рэалістычнасць гэтых сцэнараў, якія адбываюцца. І ну, тут мне падаецца, што самы там рэалістычны сцэнарый даволі відавочны, што вайна ва ўкраіне з'яўляецца рамкавым працэсам, чым бліжэй яна да перамоваў і спынення гэтай вайны, і мы хутчэй за ўсё не можам спадзявацца на поўную паразу Расіі. Там мы думаем, што Украіна відавочна вытрымлівае там гэтую вайну, але мы не можам спадзявацца на тое, што это будзе цалкам нармальнае мірнае урэгуляванне, якое стабілізуе надоўга гэты працэс. То бок гэта некае часовае перамір'і, якія могуць цягнуцца у выглядзе нейкага замарожанага канфлікту ці там размежавання па лініі сутыкнення, нешта такога. Але гэта справакуе дынамічныя працэсы спробаў скарыстацца гэтай сітуацыі часовага спакою, дзе для Беларусі ўзнікаюць там пэўныя шансы руху да нармалізацыі сваіх адносінаў з краінамі захаду, там узмацнення, напрыклад, транзітных потокаў з Кітаем, там узнаўлення нейкіх нармальных адносінаў з Украінай, якія заўсёды былі вельмі важныя для Беларусі. І пачнецца вось гэты працэс уцягвання Беларусі ў супрацоўніцтва з рознымі бакамі. Макеевская лібералізацыя. У пэўным сэнсе нешта падобнае на тое, што было у часы Макея. І тут Лукашенко пойдзе на вызваленне палітычных вязняў, частковую прыпыненне крымінальнага пераследу, але не ўсіх рэпрэсіяў. Канешне, рэпрэсіўная сітуацыя будзе даволі жорсткай, толькі што палітычных зняволеных тут не будзе. І гэта адкрые магчымасці кааперацыі, якія будуць скарыстаныя. Мажліва, для беларускай апазіцыі гэта таксама і грамадзянскай супольнасці ў шырокім сэнсе, калі не казаць пра апазіцыю, это дасць пэўныя мажлівасці вяртання і дзейнасці ўнутры краіны у значна горшай сітуацыі, чым гэта было да 2020 года, конечно, але ўсё ж такі лепшай, чым яна ёсць зараз. Вось такі сцэнар. Спадарыня Таццяна, праз 2 гады мы будзем рабіць перадачу пра тое, што все, Беларусь прымаюць еўразвяз і разглядаецца пытанне, што Беларусь у НАТО. Што вы думаеце? Што я думаю, як паглядзіце на Украіну не бяруць у НАТО, якой НАТО для Беларусі. Украіна ўжо натрэніравалася там быць, а Беларусь і вось толькі зараз з 2022 года пачаліся перамовы аб гэтым інтэграванні ў еўрапейскі звяз толькі пасля таго, як змянілася ўлада ў Венгрыі. Лукашенко такое ўражанне, што ён ўжо бачыць, што Расія не ўсім магутная і не супраць Расіі, але гандлюецца з Злучанымі Штатамі, хоча навязваць сувязі з рознымі краінамі і са Злучанымі Штатамі і рады мець сувязі з Кітаем, асобна ад Расіі таксама. Таму гэта ўжо адбываецца. Тут больш такое, аслабіцца Расія ці не аслабіцца, і калі яна аслабіцца, тады будзе мажлівасць скарыстацца можа з нейкімі сувязямі з заходнімі лідарамі, але
я зноў жа таксама лічу, што галоўная сіла, якая будзе змяняць сітуацыю ў Беларусі, гэта будзе беларускі народ. Сказаць вам гэта будзе праз год ці праз 2. Я спадзяюся, што гэта будзе хутка, але мы бачылі, што Дональд Трамп меў дзень народзінаў некалькі дзён таму, 80 гадоў яму споўнілася, то і Пуцін, і Лукашенко, яны трохі маладзейшыя за яго. Таму тут справа такая, сыдзе Лукашенко ці не сыдзе да гэтага часу. Шановныя гледачы, ну а што там беларускі народ? Што, беларускі плацдарм яшчэ не зачысцілі до конца? Няўжо там вот пакуль што ў цені ёсць беларусацэнтрычныя больш-менш дзеячы, якія стануць гістарычнымі асобамі там і палітыкамі будучыні, просто мы пакуль пра іх не ведаем. Напішыце мне, калі ласка, ліста ў каментарах, ці ёсць такія людзі, выказвайце ваше меркаванне. Адно зразумела дакладна. Беларусь гэта такі ласы піражок па сітуацыі на сёння, все звяртаюць на яго увагу, і я насуперак вось ад нашых экспертаў все-таки чакаю, што ў выніку там сканчэння войнаў пойдуць працэсы там дэстабілізацыі у нашага ўсходняга суседа, і гэта дасць дадатковыя магчымасці, і нават без Лукашэнкі. Это маё меркаванне. Прашу ад вас каментароў, ваш пункт гледжання. Вы паслухалі сёння паважаных экспертаў, вядоўцу. Вот як думаеце вы? Шановныя госці, дзякуй вам за ўдзел. Дзякуй вам, што нас запрасілі, і слухайце вядоўцу, каментуйце пад гэтым відэа. Дзякуй, спадары. Лайкайце.